Як Лукашенко забараніў сабе вылучацца на выбары? Што вядома пра новую масавую аблаву сілавікоў і чаму ў Беларусі апошнія дні назіраюцца праблемы з інтэрнэтам? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Падрабязнасці масавай аблавы сілавікоў. Учора мы расказвалі пра ператрусы і затрыманні, якія адбываліся па ўсёй краіне. Мы атрымалі звесткі пра рэйд у працоўным пасёлку Ялізава пад Асіповічамі, якія даюць магчымасць ацаніць маштабы зачысткі і запалохвання насельніцтва напярэдадні чарговай выбарачнай кампаніі. У Ялізаве жыве каля 2000 чалавек. Гэта тыповы рабочы пасёлак усходняй Беларусі. Там ніколі не было ані арганізаваных структур апазіцыі, ані незалежных грамадскіх арганізацый. Але тым не менш, днямі сілавікі там зладзілі рэйд, падчас якога ў людзей шукалі падпіскі на забароненыя рэсурсы. Па звестках нашых крыніц былі затрыманыя як мінімум 14 чалавек, 2 жанчын адпусцілі да суду. Не выключана, што ў гарадах, дзе была больш высокая пратэсная актыўнасць у 2020 годзе, працэнт затрыманых можа быць яшчэ большым. Таксама стала вядома пра ноу-хау бягучай зачысткі. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе, што супрацоўнікі КДБ перад затрыманнем адключаюць у чалавека мабільную сувязь. Гэта робіцца ва ўзаемадзеянні з аператарам з мэтай не даць магчымасці чалавеку паведаміць пра сябе, а таксама ачысціць дэвайсы. Лукашенко забараніў сабе балатавацца на выбарах. Прынамсі, пра гэта кажа беларуская канстытуцыя. Пасля апошняга рэферэндума там з'явіліся даволі непісьменныя і некарэктныя папраўкі, якія абмяжоўваюць спіс асоб, якія могуць стаць кандыдатамі ў прэзідэнты. Цяпер такая асоба не мае права мець грамадзянства ці дазволу на жыхарства іншай краіны альбо іншага дакумента замежнай дзяржавы, які, цытата, дае права на льготы і іншыя перавагі. Тлумачэнне, што такое замежная дзяржава і якія льготы нельга мець кандыдату, не прыводзіцца. Рэч у тым, што акрамя пашпартоў, дазволаў на жыхарства і дакументаў кшталту карты паляка, льготы даюць дзяржаўныя ўзнагароды і ганаровыя званні. У Александра Лукашэнкі іх шмат, пачынаючы ад расійскіх ордэнаў ды медалёў і канчаючы вялікім ланцугом ордэна вызваліцеля, які яму выпісалі ў Венесуэле. Кожная з такіх узнагарод дае разнастайныя льготы, ад грашовых выплат да льгот у грамадскім транспарце. І няважна, карыстаўся ён ім хоць раз у жыцці ці не. Істотны сам факт іх наяўнасці. Атрымліваецца, некарэктныя папраўкі ў Канстытуцыі стварылі забарону балатавацца не праціўнікам Лукашэнкі, а яму самому, але, вядома, на гэта будуць заплюшчваць вочы, пакуль у краіне не да законаў. Яшчэ адна фантастыка беларускіх выбараў. Кандыдаты збіраюцца не змагацца з Лукашэнкам, а яго падтрымліваць. Учора мы расказвалі пра тое, што кіраўнік праўладнай камуністычнай партыі Сяргей Саранкоў падаў свае дакументы ў цэнтральную выбарачную камісію. Пасля камуністычная партыя выпусціла парадаксальную заяву, з якой вынікае, што змагацца Саранкоў у прынцыпе і не збіраецца. Вось цытата. Вылучэнне партыі свайго кандыдата ў прэзідэнты Беларусі не азначае, што КПБ выкрэслівае са сваёй праграмы пункт аб падтрымцы Лукашэнкі. Сяргей Саранкоў ідзе на выбары не замест, а разам з прэзідэнтам. Канец цытаты. Камуніст збіраецца выкарыстаць выбары для прапаганды ідэі беларускага сацыялізму і каб яе замацавалі ў якасці дзяржаўнай ідэалогіі Беларусі. Такія вось палітычныя парадоксы. Ні партыі, ні кандыдаты не хочуць змагацца за ўладу. Дарэчы, сёння колькасць прэтэндэнтаў павялічылася на аднаго. Дакументы прынёс нікому невядомы Віктар Кулеш. Ягоны лёс будзе вызначацца ў панядзелак разам з чацвёркай Канапацкая, Бобрыкаў, Кавалёва, Сыранкоў. Сёння ноччу ў Беларусь заляцела не менш за 10 расійскіх беспілотнікаў. Некаторыя з іх былі збітыя сродкамі супрацьпаветранай абароны. У ноч на 1 лістапада Расія зноў выкарыстала беларускую паветраную прастору для сваіх страшных спраў. Маніторынгавая група «Беларускі гаюн» зафіксавала як мінімум 6 заходаў шахедаў. У шэрагу выпадкаў беспілотнікі рухаліся групамі па 2 і больш. З аэрадрома ў Баранавічах быў падняты знішчальнік, і каля 2 гадзін ночы па расійскіх беспілотніках у раёне Мазыра адпрацавала супрацьпаветраная абарона. Імаверна, некаторыя былі збітыя. Самалёт лятаў па паўднёвым усходзе краіны больш за 2 гадзіны. Увогуле, у кастрычніку Расія запусціла па ўкраіне рэкордную колькасць беспілотнікаў. Генштаб УСУ зафіксаваў 2023 шахеды. Гэта амаль траціна ад усіх запушчаных дронаў у гэтым годзе. З ліпеня больш за 100 шахедаў заляцелі ў Беларусь.
Праваабаронцам стала вядома пра смерць маладога палітвязня ў магілёўскай калоніі. Паведамляецца, што ён сёлета быў асуджаны па палітычна матываванай справе. Пасля суду хлопец трапіў у калонію ў Магілёве, дзе на пачатку кастрычніка памёр. Ягонае імя і акалічнасці смерці цяпер высвятляюцца. За 4 гады масавых рэпрэсій ужо 7 палітвязняў загінулі за кратамі. Ва ўмовах абмежаванай інфармацыі і ўтрымлівання некаторых зняволеных у рэжыме інкамунікада гэтая страшная лічба можа быць яшчэ большай. Еўрапейскіх дыпламатаў атакавалі ў Курапатах. Учора прадстаўнікі дыпмісій Еўрасаюза, Великабрытаніі і Швейцарыі прыехалі ў месца масавых расстрэлаў і пахаванняў, каб аддаць даніну памяці ахвярам сталінскіх рэпрэсій. Іх традыцыйна чакаў натоўп прапагандыстаў, які не прамінуў ператварыць мерапрыемства ў балаган. Так, у сюжэце СТБ візіт дыпламатаў назвалі правакацыяй і палітычнай спекуляцыяй, зробленай па замове заакіянскіх гаспадароў. Асабліва прапагандыстаў злавала маўчанне ў адказ на іх пытанні. Скажите, вы посещаете все такие мероприятия. Это попытка повторить 20-й год здесь. Какое ваше отношение? Ну или зачем вы снова здесь приехали? Что именно посмотреть, разложить? Или это акция для того, чтобы вы сделали красивый пост в Фейсбуке на вашей странице? Скажите, пожалуйста. Сейчас у нас очень такая важная политическая кампания идет в стране, электоральная. Тоже считаете, что важная, правильно? Вы так махнули головой. Стоит ли нам готовиться к чему-нибудь? Будете ли вы как-то пытаться дискредитировать выборы? Наших оппозиционеров, которые не все еще понимаете, что это согласие? Ну, молчание в этом случае действительно согласие. Аднак часовы павераны ў справах Францыі ў Беларусі Людавік Руае вырашыў усё ж патлумачыць супрацоўнікам дзяржаўных каналаў, чаму няма сэнсу адказваць на іх пытанні. А вот как вы считаете, вот превращать их в такие политизированные игрища, как это получается с этой делегацией, это нормально? Так, вы знаете, мы в этом году договорились на том, что это просто бесполезно с вами поговорить. Мы везде, просто когда были жертвы, мы каждый раз на месте. И здесь, и в Хатине, и в других местах. Поэтому я не вижу, что можно добавить здесь, понимаете? Апошнія гады беларускія ўлады разам з прапагандыстамі распаўсюджваюць фэйк пра тое, што ў Курапатах насамрэч пахаваныя ахвяры нацыстаў, а не сталінскіх рэпрэсій. Аднак расследаванне, праведзенае яшчэ пракуратурай СССР, дакладна даказала, што расстрэлы ажыццяўляліся супрацоўнікамі НКВД. Адно з нешматлікіх дыскусійных пытанняў гэта дакладная лічба забітых, якую можна будзе высветліць толькі пасля адкрыцця архіваў КДБ. Апошнімі тыднямі ў Беларусі назіраюцца праблемы з інтэрнэтам. Карыстальнікі розных правайдараў штовечар адчуваюць падзенне якасці інтэрнэту, і гэта тычыцца не толькі хуткасці спампоўвання, але і так званых стратаў пакетаў. Гэта значыць, што частка інфармацыі проста не даходзіць да атрымальніка. Гэта асабліва адчувальна ў онлайн-гульнях, стрымінгу і пры відэазванках. Гэта можа быць звязана з тым, што розныя правайдары, у прыватнасці Белтэлекам, А1 і Космас, заяўляюць пра DDoS-атакі. Гэта калі хакеры адпраўляюць на сайт ці сістэму гіганцкую колькасць запытаў, каб яны перасталі працаваць. Але праблемы ў карыстальнікаў цягнуцца даўжэй за заяўленыя тэрміны атак у аператараў. Ці можа гэта быць падрыхтоўкай да выбараў, пакуль дакладна сказаць цяжка. Тэарэтычна, спецслужбы сапраўды могуць тэсціраваць нейкую тэхналогію фільтрацыі трафіку. Напрыклад, каб адключаць інтэрнэт у крызісных сітуацыях не цалкам, як гэта было ў 2020 годзе, а часткова. Але прычына можа быць і банальная. Праблемы могуць быць вынікам недахопу фінансавання нейкага кавалка інфраструктуры Белтэлекама ці замены абсталявання на новае. Чыноўніку выпісалі шалёны тэрмін за здраду дзяржаве. Ігар Бацян больш за 12 гадоў узначальваў шклозавод Нёман у Бярозаўцы. Пасля ён кіраваў адным з аддзелаў у Федэрацыі хакея Беларусі. У 2020 годзе Бацян ніяк сябе не праявіў, але пра ягоныя погляды можа казаць той факт, што ён быў падпісаны на суполку прыхільнікаў Лукашэнкі за Беларусь у месенджерах. Тым не менш, восенню мінулага года функцыянера затрымалі па абвінавачванні ў дзяржаўнай здрадзе. Суд над ім працягваўся 2 месяцы, і акалічнасці справы невядомыя. Ігару Бацяну пагражала ад 7 до 15 гадоў калоніі. У выніку яму прысудзілі 12. Чарговыя чысткі ў беларускай культуры. З рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі звольнілі 3 вядучых акцёраў: Максіма Брагінца, Дмітрая Давідовіча і Арцёма Курэня.
Яшчэ учора іх фота віселі на сайце тэатра ў раздзеле акцёраў, але цяпер іх адтуль прыбралі. На гэтым тры атрымалася значная частка самых папулярных спектакляў, таму ў тэатры працягваюцца вымушаныя змены ў рэпертуары. Нагадаем, што 19 кастрычніка з'явілася інфармацыя пра затрыманне некалькіх акцёраў, пасля чаго ў тэатры пачалі тэрмінова замяняць спектаклі ў афішы. Брагінца, Давідовіча і Курэня асудзілі на суткі па артыкуле «Дробнае хуліганства». Па сканчэнні тэрміна ўсе трое выйшлі з ізалятара на Акрэсціна. У тэатральных колах абмяркоўваюць, што чарговыя чысткі роўныя знішчэнню папулярнага тэатра, але наўрад ці гэта моцна хвалюе чыноўнікаў. Нагадаем, што міністр культуры Анатоль Маркевіч сярод сваіх дасягненняў на пасадзе адзначыў, што сфера ачысцілася ад дэструктыўных элементаў. Маладзён з Кіраўска абраў незвычайны спосаб звярнуць на сябе ўвагу дзяўчат. І цяпер яго чакае суд. Першакурсніцы мясцовага каледжа вярталіся з заняткаў у інтэрнат, і побач з імі стаяла кампанія хлопцаў, старэйшы з якіх пачаў выхваляцца пісталетам, які пакінуў у яго дома ягоны сябар. Ён зрабіў некалькі стрэлаў, але дзяўчат гэта не ўразіла. Пасля кароткай спрэчкі яны адышлі і селі на ганак інтэрната, але раптам адна з іх закрычала і закрыла твар рукамі. Высветлілася, што ёй стрэлілі тым самым пісталетам у вока. Дзяўчыну шпіталізавалі, а фігуранта, падобна пасля праверкі следчых, чакае крымінальная справа. У Польшчы пачалі будаваць лінію абароны на мяжы з Беларусю і Расіяй. Прэм'ер-міністр краіны Дональд Туск заявіў пра пачатак першых работ па будаўніцтве ўсходняга шчыта. Гэтая праграма коштам у $2,5 мільярда прадугледжвае стварэнне фартыфікацый, штучных пераград і інфраструктуры вайсковага прызначэння. Работы закрануць пагранічныя ўчасткі працягласцю каля 800 кіламетраў. Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда раней казаў, што ўсходні шчыт з'яўляецца новай версіяй жалезнай заслоны, якая, цытата, «оборонить увесь вольный свет от незадоволенных имперских амбиций России». Выкладчыца журфака БДУ заявіла, што на беларускую мову пераходзяць тыя, хто не можа сказаць нічога арыгінальнага. Тэмай абмеркавання ток-шоу на тэлеканале СТБ стала беларуская мова. Адна з гасцей, кандыдат філалагічных навук Тацяна Саладоўнікава, выказала арыгінальны погляд на сітуацыю. Яна назвала беларускую мову элітарным прадуктам з абмежаванай мэтавай аўдыторыі, а пасля прыйшла да дзіўных высноваў. На мой взгляд, сегодня белорусский язык во многом тоже является такой, несколько спекулятивной темой, потому что многие молодые люди переходят на белорусский язык, чтобы либо отличиться, показать свою какую-то исключительность, раз. И второй момент – это ведение социальных сетей, блогов, когда нечего сказать другого оригинального чего-то, предложить оригинальный контент, блогеры многие переходят на белорусский язык. Чтобы привлечь внимание. Але ж словы Саладоўнікавай абурылі некаторых гасцей у студыі. У прыватнасці прафесар усё таго ж журфака БДУ Віктор Іўчанкаў заявіў, што на працягу апошніх гадоў цікавасць моладзі да беларускай мовы расце, але звязаў гэта, як ні парадаксальна, сістэмнай працай дзяржавы. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. До сустрэчы ў нядзелю.